Рубрика «Лісты гледачоў», ну, то бок каменты. Мы, дарэчы, вельмі ўдзячны вам за актыўнасць і прысвячаем гэты выпуск менавіта вам, нашим любимым гледачам. Таму што пад відосам аб абароне Брэсцкай крэпасці шмат хто пісаў пра турму Брыгіткі і батальён канвойных войскаў НКУС, які знаходзіўся на яе тэрыторыі. Маўляў, жаўнеры разумелі, да якога ведомства яны належаць, што яны там нарабілі ў перыяд з 1939 па 1941 і што ім за гэта будзе, калі немцы атрымаюць перавагу. Нагадваю, мы канал «Загляне сонцам». Давайте разбирацца ў гэтым пытанні. Просьба да тых, хто нас слухае. Калі ласачка, паглядзіце на экран, куды наш монтажёр Яўген вывеў наступную фотку. Это сённяшні мемарыял Брэсцкай крэпасці. На сцяне сярод іншых ёсць знак з тэкстам. Здесь в июне 1941 года героически сражались с фашистскими захватчиками воины 132-го отдельного батальона войск НКВД. Вечная слава героям. Наш гістарычны рэдактор Алесь кажа, што людзі, якія гэты знак рабілі, чамусьці забыліся на адное словка. Канвойных. Воины 132-го отдельного батальона канвойных войск НКВД. Яго тэорыю падмацоўваюць фотка з альбома жаўнера Вермахту. Аматары падкасту, калі ласачка, зноў звяртаюся да вас. Паглядзіце, калі ласка, на экран. На фота стаяць нямецкія байцы з трафейным сцягам. Яны любілі рабіць такія вось фоткі, і гэтая фотка зроблена ў 1941 годзе. Звяртаем увагу на сцяг. Там вельмі добра бачна канвойных войск. Немец напісаў, маўляў, гэта сцяг 132-го батальёну памежнікаў, але вельмі верагодна, што рускай мовы гэты чалавек не ведаў, таму мог не разабрацца. Тым больш пра гэтыя канвойныя войскі маўчалі ў СССР. У кніжках, фільмах, артыкулах падчас экскурсіяў і так далей таксама нічога не казалі. Бо у любога чалавека узнікае лагічнае пытанне: дык а што там рабілі канвойныя войскі НКУС, каго сцераглі і каго куды канваіравалі? Зараз распавядзем пра ўсё гэта, але перш давайце адаб'емся. У выпуску пра Брэст, так, у нас ёсць выпуск пра згвалтаваны сацыяльна і архітэктурны горад. Калі ласка, паглядзіце яго, упадабайце яго і, калі ласка, падпішыцеся на наш канал. Дык вось, у гэтым выпуску распавядаецца пра нейкую неверагодную колькасць аб'ектаў барочнай архітэктуры, якія расфігачылі яшчэ расійскія царскія ўлады ў 19 стагоддзі. Сярод іншага ў горадзе былі каталіцкія касцёл і кляштар ордэну святой Брыгіты. Праіснавала гэта ўсё шчасце 200 гадоў, спакойна было, але пасля стала турмой. Дарэчы, калі ласка, дайце нам крыху любові. Ёсць адпаведны выпуск на нашым канале пра паплечніка Касуся Каліноўскага Валера Рублеўска. Ён вельмі цікавы, і я вельмі раю вам яго да прагляду. Што агулам адбывалася ў той час? Расіяне, так бы мовіць, забівалі адразу двух зайцаў. Раз. Забіралі ў каталікоў нерухомасць, адціскалі недвіжку. Два. Атрымлівалі ідэальныя для турмы памяшканні, то бок тоўстыя сцены, келлі, ўсё збудавана дабротна і сапраўды на стагоддзе. Толькі прыбраць всякую там усялякую там культурку, увесь гэты шлак па тыпу барочных скульптураў і фрэсак. Так было не толькі ў Берасці, а шмат дзе гэта распаўсюджаная расійская практыка. Ну і вось, гэта ўжо не касцёл, а турма. Ад касцёльных часоў застаецца толькі назва Брыгіткі. Турма гэтая перасыльная, то бок чалавека бяруць ва ўмоўнай Варшаве і праз Берасць этапуюць на ўсход, у Сібір, напрыклад. Так, сярод вязняў тут некалькі разоў, хіба тройчы нават, пабываў Фелікс Эдмундавіч Дзяржынскі. У міжваенны час, калі Берасці польскі горад, Бжэсць над Бугем, а тут таксама турма. Спіс ганаровых гасцёў пад канец 1930-х гадоў папаўняецца Сцяпанам Бандэрай, як асабліва небяспечным злачынцам для польскай дзяржавы. Ён забіў міністра Пірацкага. Таму вось такое віп-стаўленне да яго і было. Але Бандэру пашчасціла. Атрымаўшы пажыццёвае зняволенне, ён прасядзеў зусім мала і на волі аказаўся 13 верасня 1939-го, калі ўлада памянялася. Зноў 1939 год. Прыходзяць саветы. Немцы, захапіўшыя Брэст, пакідаюць ім ажно 2 турмы. Каб не заблытацца, тлумачу вам. Адна вялікая ў самім горадзе. Аж на 5 паверхаў. Яе палякі пабудавалі толькі ў 1937 годзе па суперсучасных французскіх прыкладах. Ёсць ліфт, ёсць нары, якія падымаюцца і апускаюцца, і усялякія розныя іншыя ноу-хау. Турму называлі Краснуха, бо яна была абкладзена чырвонай кафляй. Яе можна ўбачыць і зараз. Будынак захаваўся. Быў уключаны ў комплекс фабрыкі «Дынама» у сучасным Брэсце. Краснуха – гэта
корпус нумар 1 гарадской турмы Брэста, калі афіцыяльна. Бригіткі корпус нумар 2 гарадской турмы Брэста. Для аховы акурат гэтых двух корпусоў берасцейскай турмы і выкарыстоўвалася другая рота 132-го батальёну вартавых канвойных войскаў НКУС. Яны, дарэчы, і жылі побач на тэрыторыі крэпасці як вялікага такога комплекса. То пішуць пра сам батальён. Першае і вельмі важнае, бадай асноўнае. Перад нападам Германіі на СССР салдаты гэтай частцы актыўна удзельнічалі ў рэпрэсіях супраць жыхароў заходняй Беларусі. Штат 631 чалавек. 90% асабовага склада батальёна з'яўляюцца чальцамі камуністычнай партыі і камсамола, то бок ідэйныя таварышы. Плюс усе вайскоўцы былі славянскіх нацыянальнасцяў. Гэта без сумневу адрознівала батальён ад вялікай колькасці частак чырвонай арміі. Было 3 роты. Першая выконвала заданні па ахове агульных турмаў у Кобрыні, Пружанах і Пінску. Другая ахоўвала агульную турму номер 23. Турмы, дарэчы, былі перапоўнены на 10 чэрвеня 1941 года у першым корпусе брэсцкай турмы номер 23. Пры ліміце напаўнення 2680 месцаў утрымлівалася 3807 зняволеных, якія галоўным чынам праходзілі па палітычных артыкулах. Вельмі рыфмуецца з сённяшнімі часамі. Трэця рота выконвала заданні па канваяванні зняволеных. Трэба адзначыць, што з 1939 году саветы зладзілі актыўную дэпартацыю. А ў сакавіку 1940-го Рада народных камісараў СССР прыняла рашэнне аб прымусовым высяленні з заходніх абласцёў у СССР і БССР сем'яў тых, хто знаходзіўся ў турмах і лагерях для ваенна-палонных. Менавіта для дэпартацыі і быў сфармаваны, а таксама перадыслакаваны ў Брэсцкую крэпасць 132 батальён. Вечарам 21 чэрвеня 1941 года вольныя ад варты жаўнеры глядзелі кінастужку «Мыск Кронштадта». Дзяжурны па батальёне малодшы палітрук Брадзяны праверыў наяўнасць асабовага складу і ў неабходны час прагучаў дадзены ім сігнал адбою. Трэба зазначыць, што шмат каму з салдатаў не давялося ўбачыць світанка наступнага дня. Пра гісторыю абароны мы распавядалі ў адпаведным выпуску. Паглядзіце яго, калі ласка, і падпішыцеся на наш канал. Я нагадваю, што 10 000 падпісантаў – гэта наша бліжэйшая мэта. Мы вельмі прагнем і верым, што гэта магчыма зрабіць да лета. Частка вартавых здавалася, частка абаранялася, частка загінула, не зразумеўшы навогул, што адбываецца, бо людзі яшчэ спалі, калі ўсё пачалося. Дарэчы, на некаторых нямецкіх фотках бачна, што частка палонных у белай ніжняй бялізне, то бок людзі як ускачылі з ложкаў, так і трапілі ў палон. Але што наконт вязняў? Лічыцца, што іх было на момант нямецкай атакі 680. 280 немцы ўзялі і пасля праверкі адпусцілі, бо яны ім нафіг не былі патрэбныя. Гэта звычайная практыка. Людзей або проста адпускалі, або давалі даведку, таму што зона баявых дзеянняў, каб тот яе паказваў на блог-пастах, да ішоў дадому, калі дом быў на занятай немцамі тэрыторыі. Важнае пытанне. Дзе падзеліся яшчэ 400 чалавекаў? Асноўныя версіі, іх 3 штукі. Першае. Усе загінулі падчас нямецкага штурма і баёў. Яе трымаюцца, так бы мовіць, ватныя гісторыкі, якія не могуць адмаўляць само існаванне гэтай турмы і наяўнасці там сотняў вязняў. Некаторыя яшчэ пішуць, што вязняў нібыта адправілі па этапу перад самым 22 чэрвеня. Гэта дзіўна, бо вось так вось раптам узяць і паслаць па этапу амаль 2/3 вязняў перад самым пачаткам замеса, якога саветы, праўда, не чакалі, такое, вельмі спрэчна. Другая версія. Вязняў расстралялі чекісты. Слухайце, гэта, як кажа наш гістарычны рэдактар, цалкам магчыма, але ўзнікаюць іншыя пытанні. Пра колькасць і арганізацыю працэса. Глядзіце, мне патлумачылі наступнае. Адна смена наглядчыкаў – гэта 7-10 чалавекаў. То бок, гэта тыя людзі, якія апроч вартавых акурат не спалі ў ноч 21 на 22 чэрвеня, калі пайшла нямецкая атака. Окей. Калі гэта 7 чалавек, дык на кожнага з іх атрымліваецца амаль па 100 вязняў. Ці магчыма, што яны ў атмасферы суцэльнага хаоса, выбухаў і агулам небяспекі для свайго жыцця узялі і ўсіх метадычна пазабівалі? Як? Пісталеты, аўтаматы – гэта наогул цяжка сабе ўявіць, хіба толькі калі закідвалі гранаты ў камеры. Такое, дарэчы, было ў некаторых савецкіх турмах на тэрыторыях Украіны у тым самым 1941 годзе. У нас таксама, кажуць, нават у курапатах расстрэльвалі ажно да прыходу немцаў. Загад пра ліквідацыю вязняў, якіх немагчыма канваяваць пры адступленні падалі ад лініі фронту, сапраўды быў, але 23 чэрвеня. А мы зараз вядзем гаворку па 22-го, таму таямніца. Плюс павінна была быць рэакцыя ад немцаў. Яны не пакідалі такія рэчы без увагі. Калі саветы забівалі вязняў перад адступленнем, то немцы самі здымалі, нават на відэа яны гэта здымалі, запрашалі мясцовых жыхароў, каб тыя апазнавалі сваіх блізкіх
і бачылі всю сітуацыю і разумелі, што адбывалася. Тут вельмі паказальны львоўскі кейс. Мы зробім адступ. У тамашняй турме на Ланскога саветы расстрэльвалі вязняў з 22 па 28 чэрвеня 1941 года перад прыходам немцаў. Усе гэтыя дні, што цікава, яны нават у горадзе працягвалі арышты жыхароў, то бок нібыта нямецкіх шпіёнаў, ведаючы, што вораг вось-вось прыйдзе, што ён зусім блізка. Як расстрэльвалі саветы ў Львове? Спачатку звыклым спосабам. Індывідуальна стрэлам у патыліцу, у камерах смяротнікаў і ў падвалах. Нібыта, як яно, няхай гэта жахлівая практыка, павінна было па дакументах адбывацца. Пасля, калі не спраўляліся, то стралялі масава. Праз кармушку для падачы ежы аўтаматычнай зброі. Гэта супер жахліва. Але ў самыя апошнія дні стала яшчэ горш. Яны проста адкрывалі кармушку, кідалі туды гранату ці некалькі гранат і чакалі, пакуль там все разарвецца. То бок занадта нейкая мясная гісторыя для ўяўлення. Праўда, быў яшчэ варыянт. Яны адчынялі камеру, выводзілі ў калідор усіх прысутных, так бы мовіць, і расстрэльвалі там з аўтамата. Трупы вывозілі грузавікамі і закопвалі ў спецыяльных месцах. Але ў апошнія дні мітусня, весь гэты вэрхал, і супрацоўнікі НКВД спяшаліся. Таму яны тупа пахавалі 700 чалавек наўпрост у двары турмы. Трупы гэтыя залілі гашонай вапнай, і гэта все для хутчэйшага раскладання, а зверху пасадзілі маладыя дрэвы. Это кабздзецкая цынічная гісторыя. Мне нават вось гэта агучваць вельмі цяжка. Немцы раскапалі гэта ўсё, целы былі яшчэ свежыя, іх можна было апазнаць. І яны зладзілі такую акцыю, яны далі мясцовым прыйсці туды і паглядзець на гэта ўсё. Ёсць фотапруфы і відэапруфы. Але вернемся давайте у Брэст. В кожным выпадку гару з трупаў у 400 чалавекаў ці агромную магілу немцы наўпрост не змаглі бы не заўважыць. Трэцяя версія, яна змешаная, і яна пра хаос. І, напэўна, яна найбольш верагодная. Уявіце сабе натуральнае пекла. Пачынаюцца баі, шалёная бегатня гарнізону крэпасці. Некаторыя камандзіры ўжо мёртвыя, няма каму аддаваць загады. Частку вязняў, напрыклад, тых, хто спрабуе выламаць дзверы, сапраўды знішчаюць. І так, ёсць сведчанне, што адбылася сапраўдная бітва паміж вязнямі і канваірамі. Нейкая частка вязняў магла загінуць там натуральным чынам, то бок падчас баявых дзеянняў, напрыклад, задыхнуцца дымам у зачыненых камерах. Хтосьці, гэта вельмі верагодна, змог вырвацца і збегчы. Яны ж мясцовыя ў асноўным, то ў прынцыпе ведалі, куды ісці, ці мелі план, як дабрацца дадому. Нават калі гэтаму плану не лёс было здзейсніцца. У 1955 годзе савецкія сапёры ўзарвалі рэшткі турмы і былога манастыра. Зараз там натуральна пустэча. Кропку ў гэтай гісторыі могуць паставіць археолагі, калі знойдуць недзе на тэрыторыі крэпасці характэрныя парэшткі, звязаныя рукі, кулі ў патыліцы ці нешта падобнае. Ёсць методыкі, каб вызначыць усё гэта, плюс па асабістых рэчах і парэштках зразумець, што адбылося насамрэч. Але гэта толькі ў тым выпадку, калі ўсё яно яшчэ наогул існуе, не было вывезена ці таемна перазахавана. Наш гістарычны рэдактар даў мне адказ на меркаванне з пачатку гэтага відоса. Маўляў, працаўнікі НКУС разумелі, што ў выпадку захопу крэпасці ім натуральна каюк. Таму і абараняліся асцервяніла. Ёсць сведчанне, што некаторыя нкусаўцы, калі здаваліся ў палон, сапраўды называлі сябе байцамі 44-го стралковага паўка. То бок пра нейкі там гонар, ведомства, арганізацыі, мундзіра гаворкі не шло. Людзі элементарна ратаваліся. Але гэта не адзіная матывацыя абароны крэпасці. Там шмат чаго намешана, гэта вельмі складаная тэма, і мы пра яе распавядалі в адмысловым выпуску, калі ласка паглядзіце. Нагадваю, ніхто не адмаўляе ў гераізме абаронцам крэпасці. Але гэта збольшая гісторыя пра шматлікія факапы савецкага кіраўніцтва, якія закамуфлявалі граматна прадуманым і рэалізаваным піярам. Дзякую вам за прагляд. Вялікі дзякуй за прагляд. Нагадваю, мы прысвячаем гэты выпуск вашым каментам. Дзякуй за актыўнасць. Мы канал Загляне Сонца. Давайте беларусець разам. Пакуль.